Пятров пост пачынаецца з панядзелка другога тыдня пасля Пяцідзесятніцы і доўжыцца да Дня святых апосталаў Пятра і Паўла 12 ліпеня. Працягласць пятроўскага посту залежыць ад пасхалі і складаецца ад 1 до 6 тыдняў. На Панямоні, як і ў іншых рэгіёнах Беларусі, яго называюць Пятроўка. Да Пятра нічога не елі скаромнага, а варылі постны суп з фасолі ды бобу. Моладзь напярэдадні Пятра усю ноч ладзіла гулянне, спявалі, вадзілі карагоды, вогнішчы палілі да ўсходу сонца. На Пятроўку, як і на Троіцу, дзяўчаты праводзілі абрад кумлення. Пятровая ночь чекає маленька до неба сипа. Лася паненка, збирала ягодики, драмала, як піраві, рала, заснула, як піраві, рала, заснула, приїхав пан. Нічек не чула, до чого й паненка, довго спиш, хто твоє подарки покроєть, хто твоє подарки покроєть, хто твоє друг. Жену одурить, а есть у меня матка для того, что мои подарки покроет. Я на мои подарки покроет, я на мою друг. Жіночку одурить. А яшчэ на Пятроўку пачынаўся сенакос. Самая гарачая пара для гаспадароў, бо з касьбой было трэба справіцца да пачатку жніва. Усе касцы стройна адзяваліся, або ўсё белае, таму жанчыны стараліся выбеліць рубашачку, каб беленька была. Ды пры гэтым спявалі: на балоце касец косіць, ён прылёг, ды ўсё галосіць. Ці каса яго тупа, ці жонка яго скупа. Коса его не тупая, а жонка скупая принесла обедать хлеба скоринку, цибулю пярынку и соли дробинку. На болоте медунишка куковала зязюлечка, куковати, каб косцу рано устати. На косьбу ехали усей вёскай, объезжали кругом своего сенокосу и шли косить. Таму, мои любые жонки, рыхтуем своих мужчин косоў. Белые кашули, а вы, мужчины, кляпайте свои косы. Будем рыхтоваться до районного конкурсу косьбы. Звенить коса, живе вёска. До сустрэчы на свяце!